Вам Генеральная прокуратура и кожнаму прокурору паасобку я, святар каталіцкага касцёла Вячаслаў Барок, выношу папярэджанне. Сябры, прывітанне! З вами я, ксёндз Вячаслаў Барок, але дазвольце сёння ізноў ж такі звярнуцца не да вас, а да Генеральнай прокуратуры. Як бачыце, падзеі ў нашай краіне разгортваюцца такім чынам, што не да вас. Прабачце. Генеральная прокуратура. Вы 18 лістапада 2020 году вынеслі афіцыйнае папярэджанне каталіцкаму біскупу Юрыю Касабуцкаму і праваслаўнаму святару айцу Сергію Лепіну. Ці не падаецца вам, што вы перакрочылі сваёй кампетэнцыі? Ці не забыліся вы, што вашае заданне – гэта здзяйсненне нагляду над выкананнем законаў лекс, і вашая асноўная задача – забеспячэнне вяршэнства права юс. Іспакон вякоў вядома, юс энім est quo justum est. Закон ёсць сапраўды законам, калі ён адпавядае справядлівасці. Так навучаў святы біскуп Аўгустын. Ці не забыліся вы, што закон юс і справядлівасць юстыцыя маюць перавагу над законамі, нарматыўнымі актамі лекс? Крыніцай законаў, якімі кіруецеся вы, ёсць дзяржаўная ўлада, што павінна адпавядаць волі народа. Крыніцай законаў, якімі кіруецца хрысціянін і касцёл, ёсць воля Бога, агучаная ў Бібліі адносна чалавека. Так ці не ведаеце вы, што кожны хрысціянін мае права ад Бога не выконваць таго, што супярэчыць Божым законам, і наадварот, каб закон, якім вы кіруецеся, былі правамоцнымі, вам трэба аглядацца на маральныя імператывы. У нас жа мала таго, што забыліся аб тым, што воля Бога ды маральныя прынцыпы вінны мець вяршэнства ў сістэме правасуддзя, так яшчэ і парушылі прынцып таго, што дзяржаўная ўлада павінна абапірацца на волі большасці, а не на нейкай сумнівнай групцы людзей. Я нагадываю вам словы Божыя. Прарок Ісая піша: «Гора тым, якія ставяць несправядлівыя законы і пішуць жорсткія пастановы, каб адхіліць бедных ад правасуддзя і пазбавіць правоў маламоцных з народу майго, каб удоваў зрабіць здабычаю сваёю і абрабаваць сіротаў». Ці не заўважаеце вы, што тое, аб чым казаў іншы прарок Іерамія, паўтарылася і спосабам функцыянавання нашага дзяржаўнага правасуддзя? Ён піша: «Як вы кажаце, мы мудрыя, і закон Гасподні ў нас, а вось і лжывая трысціна кніжнікаў, і яго ператварае ў хлусню». Ці гэта не тое, што вы зрабілі з правасуддзям? А таму вы, Генеральная прокуратура, і кожны прокурор паасобку, якія не бачыце парушэнняў закону і справядлівасці у 30 тысячах затрыманых, у тысячах пакалечаных і збітых, у 6 забітых і невядома колькі зніклых за некалькі апошніх месяцаў. Але вы носіце папярэджанне духоўным асобам, якія зло назвалі злом, заклікалі да правасуддзя, малітвы і пакаяння.
за вашу нібыта дзейнасць і бяздзейнасць вы самі атрымоўваеце папярэджанне ад святара. Пратрыце вочы і ўбачыце. Пачніце рабіць тое, што ёсць вашым заданнем, і займіцеся выкананнем тых задач, якія маеце. Напэўна, хацелі б спытацца, якім правам я гэта раблю. Такой уладай і правам, якой са мной, як і з кожным іншым святаром, падзяліўся мой біскуп, які знаходзіцца ў еднасці з найлепшым папам, з папам Францішкам. А ён, папа, тую уладу атрымаў ад Хрыста, Сын Божы, які мае усялякую уладу, даў яе сваім апосталам, абяцаючы ім: і сядзеце судзіць 12 пакаленняў Ізраілевых. Сябры, даслухалі да канца? Падзяліцеся гэтым відэа ў сацыяльных сетках. Не забудзьцеся паставіць падабайкі, калі нават вы і не працуеце ў праваахоўчых органах. І вялікі дзякуй таксама ўсім тым, хто дзеліцца каментарамі, хто дзеліцца гэтымі відэа, хто пакідае каментары. З намі Бог. Бог заўсёды на баку тых, хто баіцца яго і аглядаецца на яго. Жыве Беларусь! З Богом!